Брэсцкая крэпасць глядзіць у будучыню. У горадзе над Богом падвялі вынікі семінара па пытаннях развіцця мемарыяльнага комплекса. Плануецца, што маштабны праект не толькі прыцягне інвестыцыі, але і дазволіць значна развіць турыстычны патэнцыял горада. Марыя Тройніч раскажа падрабязней. На працягу 3 дзён эксперту в области архітектуры, праектавання, культуры, прадпрымальніцтва, кіраўнікі еўрапейскіх музеяў і мемарыяльных комплексаў распрацоўвалі шляхі развіцця Брэсцкай крэпасці. У семінары пад назвай «Брэсцкая крэпасць. Тэрыторыя і рэсурсы для стварэння міжнароднага культурнага цэнтра» узялі ўдзел каля 50 еўрапейскіх спецыялістаў. У планах арганізатараў праекта дамагчыся ўключэння мемарыяла ў спіс ЮНЕСКО. Любой проект развития должен опираться на историю, но не сводиться к ней. Вот здесь вот это очень тонкая грань. То есть, с одной стороны, не разрушить или там экологически отнестись к тому, что есть, а с другой добавить некоторое новое качество, которое, ну, собственно говоря, и способно продвинуть территорию вперед. Міжнародны культурны цэнтр у Брэсце мае і камерцыйны інтарэс. Сярод асноўных задач проекта прыцягнення турыстаў і буйных інвестыцый. На основе того, что будут приезжать сюда люди, будет работать инфраструктура города, будут создаваться новые рабочие места, будут оставаться здесь деньги, пополняться казна государства, и тем самым работать будет на наших горожан. Над тым, як ператварыць мемарыял у міжнародны культурны цэнтр, будуць працаваць адразу 4 рабочие группы. У іх вайшлі як замежныя, так и брэсцкія специалисты. Мы считаем, что этот проект чрезвычайно важен не только для города Бреста, но и для Европы, что это проект международный. Абмяркоўваючы гэтую задачу, мы гаворым аб комплексным падыходзе, дзе разглядаецца не асобны праект, а горад у цэлым. Гаворка ідзе аб праекце гарадскога развіцця. І я думаю, калі ён будзе рэалізаваны правільна, Брэст мае ўсе шансы стаць культурнай сталіцай Беларусі. Аб тым, як будзе выглядаць праект канчаткова, казаць пакуль рана. Семінар гэта толькі першы крок на шляху да яго рэалізацыі. Агульную канцэпцыю развіцця Брэсцкай крэпасці рабочыя групы прадставяць у красавіку. Тады ж праект войдзе ў стадыю грамадскага абмеркавання, паўдзельнічаць у якой зможа кожны жадаючы. Марыя Тройніч, Мікалай Кавалёў, Руслан Целюк, абласныя навіны, Брэст.